Со справаздачай аб выкананні Брэсцкай вобласцю сацыяльна-эканамічных паказчыкаў перад дэпутатамі выступіў старшыня аблвыканкама Анатоль Лис. Ён адзначыў станоўчую дынаміку ў развіцці эканомікі. З 6 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці 4 выкананы ў поўным аб'ёме. Дастаткова стабільная ситуация и с финансовыми показчиками. Экономикой области за прошедший год получено 725,5 миллионов рублей чистой прибыли, что составляет более 14% от республиканского показателя. Для сравнения, по итогам 2015 года доля области составляла всего около 1%. Доля убыточных организаций в общей численности сократилась за последние 3 года практически в 2 раза, но остается еще высокой, более 100 предприятий. Кіраўнік вобласці адзначыў складанае становішча на прадпрыемствах Брэста-Аблаграсервісу і ў кансервавай галіне. Але найбольш горшыя вынікі склаліся на прадпрыемствах канцэрнаў Беллегпрам і Белдзяржхарчпрам, а таксама Міністэрства прамысловасці. Няпросты мінулы год быў і для сельскай гаспадаркі. З-за засушлівага надвор'я вобласць не дабрала каля 235 тысяч тонн зерня, 50 тысяч тонн цукровых буракоў, 19 тысяч тонн рапсу. Нягледзячы на гэта, створаная кармавая база дазволіла атрымаць добрыя вынікі ў жывёлагадоўлі. Павялічылася вытворчасць малака, вырошчванне буйной рагатай жывёлы. Па гэтых паказчыках вобласць займае першае месца ў краіне. Разам з тым, у жывёлагадоўлі яшчэ ёсць рэзервы, якія не выкарыстоўваюцца ў поўнай меры. На гэта увагу удзельнікаў пасяджэння звярнуў старшыня Совета Республики Михаил Мясникович. Очень серьезный вопрос – это проблема наполняемости реконструируемых и построенных новых молочно-товарных ферм. На 1 января 2019 года из 188 реконструированных молочно-товарных ферм на 32, то есть 17%, животноводческие помещения не заполнены скотом под планируемую мощность. Зараз перад вобласцю задача номер 1 – проведение на належном узроўні пасяўной кампании. Семенами мы обеспечены. Планово проводится работа по внедрению органических удобрений и приобретению средств защиты растений. В целом по области до начала полевых работ еще необходимо отремонтировать 76 энергонасыщенных тракторов и 66 посевных агрегатов. И выявится, погода стоит такая, что мы уже пошли в поле. И необходимо быть готовым, как и мы говорили, что вот при наличии влаги и положительных температур нам буквально придется с понедельника идти сеять. Што тычыцца развіцця іншых галін народнай гаспадаркі, яны, як адзначыў у справаздачы Анатоль Лис, таксама паказваюць нядрэнныя вынікі. Станоўчая дынаміка ў будаўнічым комплексе. По итогам года введено в эксплуатацию 634,6 тысяч квадратных метров общей площади жилья. Задание по строительству жилья выполнено на 101%, в том числе для нуждающихся на 127%. Отремонтировано, введено в эксплуатацию за счет бюджетных средств более 330 километров местных автомобильных дорог при задании 244. Выканала вобласць паказчыкі па знешнім гандлі. Сёння партнёрамі рэгіёна з'яўляецца 101 краіна. Адкрыты 10 новых рынкаў збыту. У краіны Еўрасаюза экспарт вырас з 11 да амаль 15%, а ў Кітай павялічыўся ў 2 разы. Развіваўся ў рэгіёне малы і сярэдні бізнес. Створана 722 новых прадпрыемствы. Знізілася беспрацоўе і каэфіцыент напружанасці на рынку працы. Стабільна развівалася і сацыяльная сфера. Разам з тым патэнцыял для росту ёсць ва ўсіх галінах, адзначыў кіраўнік вобласці. Людмила Салзина, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».